Кніга лічбаў, раздзел 29. А ў першы дзень 7-га месяца хай будзе ў вас святы сход. У той дзень не рабіце ніякай работы, бо дзень гэты дзень трубнага гуку. І ускладзіце ахвяру цэласпалення дзеля найпрыемнейшага паху Господу, аднаго быка са статка, аднаго барана і 7 ягнят гадовых без плям. А таксама да іх ахвяру з ежы, пшанічную муку, запраўленую алеем, 3/10 ефы на аднаго быка, 2/10 на барана і 1/10 на кожнае ягня, і казла, як ахвяру за грэх, што прыносіцца для ачышчэння вашага. Апрача ахвяры цэласпалення ў першы дзень кожнага месяца разам з ахвярою з ежы і апрача штодзённай ахвяры цэласпалення з ахвяру з ежы і звычайнымі ўзліваннямі дзеля найпрыемнейшага паху Господу. Таксама ў 10-й дзень таго 7-га месяца хай адбудзецца ў вас святы сход і засмуціце душы вашай, нельга рабіць у той дзень ніякай работы. У ахвяру цэласпалення дзеля найпрыемнейшага паху Господу ускладзіце аднаго бычка са статка, аднаго барана і 7 аднагадовых ягнят без плям. І ў ахвяру з ежы да іх пшанічную муку, запраўленую алеем, 3/10 ефы на быка, 2/10 на барана, 1/10 на кожнае з 7 ягнят і казла ў ахвяру за грэх, апрача таго, што звычайна ахвяроўваюць за злачынствы на ачышчэнне і на штодзённае цэласпаленне разам з ахвярамі з ежы і ўзліваннямі да іх. А ў 15-й дзень 7-га месяца хай адбудзецца святы сход. Нельга ў той дзень рабіць ніякай работы, але трэба святкаваць 7 дзён свята Господа. І ахвяру цэласпалення складваць дзеля найпрыемнейшага паху Господу, 13 быкоў са статка, 2 бараноў, 14 ягнят гадавых без плям. І да іх ахвяру з ежы, пшанічную муку, запраўленую алеем, 3/10 ефы на кожнага з 13 быкоў, 2/10 на кожнага з 2 бараноў і па 1/10 на кожнае з 14 ягнят. І казла ў ахвяру за грэх, апрача штодзённай ахвяры цэласпалення і ахвяр з ежы і іх узлівання. У другі дзень прынясіце ў ахвяру 12 быкоў са статка, 2 бараноў і 14 аднагадовых ягнят без плям. І ўрачыста прынясіце ахвяру з ежы і ўзліванні да кожнага з бычкоў, бараноў і ягнят, адпаведна іх ліку паводле парадку. І казла ў ахвяру за грэх, апрача пастаяннай ахвяры цэласпалення, ахвяру з ежы і ўзлівання да яе. Прынясіце ў ахвяру ў трэці дзень 11 быкоў, 2 бараноў і 14 аднагадовых ягнят без плям. Урачыста прыносьце ахвяру з ежы і ўзліванні да кожнага з быкоў, бараноў і ягнят, адпаведна іх ліку паводле парадку. І казла ў ахвяру за грэх, апрача пастаяннай ахвяры цэласпалення і ахвяру з ежы і злівання да яе. У 4-й дзень прынясіце ў ахвяру 10 быкоў, 2 бараноў і 14 аднагадовых ягнят без плям. Урачыста прыносьце ахвяру з ежы і ўзліванні да кожнага з быкоў, бараноў і ягнят, адпаведна іх ліку паводле парадку. І казла ў ахвяру за грэх, апрача штодзённай ахвяры цэласпалення і ахвяры з ежы да яго і ўзлівання. У 5-й дзень прынясіце ў ахвяру 9 быкоў, 2 бараноў і 14 аднагадовых ягнят без плям. Урачыста прыносьце ахвяру з ежы і ўзліванні да кожнага з быкоў, бараноў і ягнят, адпаведна іх ліку паводле парадку. І казла ў ахвяру за грэх, апрача пастаяннай ахвяры цэласпалення, ахвяры з ежы і ўзлівання да яе. У 6-й дзень прынясіце ў ахвяру 8 быкоў, 2 бараноў і 14 аднагадовых ягнят без плям. Урачыста прыносьце ахвяру з ежы і ўзліванні да кожнага з быкоў, бараноў і ягнят, адпаведна іх ліку паводле парадку.
і казла ў ахвяру за грэх, апрача пастаяннай ахвяры цэласпалення і ахвяры з ежы і ўзлівання да яе. У 7-й дзень прынясіце ў ахвяру 7 быкоў, 2 бараноў і 14 аднагадовых ягнят без плям. Урачыста прыносьце ахвяру з ежы і ўзліванні да кожнага з быкоў, бараноў і ягнят, адпаведна іх ліку паводле парадку, і казла ў ахвяру за грэх, апрача пастаяннай ахвяры цэласпалення, ахвяры з ежы і ўзлівання да яе. У 8-й дзень хай адбудзецца святы сход, не будзеце ніякай работы рабіць у той дзень, складаючы ахвяру цэласпалення, дзеленае прыемнейшага паху Господу, 1 быка, 1 барана і 7 аднагадовых ягнят без плям. Урачыста прыносьце ахвяру з ежы і ўзліванні да кожнага з быкоў, бараноў і ягнят, адпаведна іх ліку паводле парадку, і казла ў ахвяру за грэх, апрача пастаяннай ахвяры цэласпалення, і ахвяры з ежы і ўзлівання да яе. Гэтыя ахвяры маеце ускладаць Господу ў час вашых святаў, апрача абяцанняў і добраахвотных ахвяр на цэласпаленне, на ахвяры з ежы, на ўзліванні і на ахвяры прымярэння.